Гэй, прывітанне. Сёння мы з вамі пагутарым пра інжынераў Audeze. Audeze гэта кантора, якая вырабляе наушнікі даволі якасныя. Але відэа я назову адзін геній 3 дебіліуса. Таму што гэтыя мои наушнікі называюцца Mobius. Таму дебіліус, я лічу, што гэта вельмі смешна. Вось. Пра што маўчаць блогеры. Апошняя гэта падобная на Mobius выйшла Maxwell. Напэўна, у яе такія ж праблемы, як і у Mobiusa. Вось. І так, хто геній у Audeze? Гэта той, хто вырабляе дынамікі. То есть тут стаяць непростыя дынамікі. Так, як яны тут? Зараз покажу. Ці не покажу. Не покажу. Таму што у меня тут самаробныя штучкі, і яны не вельмі добра заштурхаюцца, заклікаюцца. Так. Все. Все зламаў. Не зламаў. Так вось, тое, што дае гук, яно цудоўнае. То есть, пасля простых наушнікаў я гэта паслухаў, што абамлеў нават. Вось. Каштуюць, такія я купіў менш за $100, яны былі сломаныя. Вось. Maxwell зараз прадаецца, напэўна, $400 новыя. Так вось. Што нам кажуць, кажа сама Audeze і блогеры? Што? Калі у вас вось гэта частка пластикавая, то яна не ламаецца. І вось так вось круцят. Зараз пераходзім да інжынераў, якія дэбіліусы. Вось. Ёсць пластыкі, которые не ламаюцца. То есть, напрыклад, нейлон, напрыклад, іх ёсць шмат PA66. То есть ён нават ёсць для 3D печаці. Нейлон гэта тое, што пакупаецца для трымераў леска, каб траву касіць. Вось. Яна вельмі скользкая, і яе вось так проста яе зламаць нельзя. То есть яна расцягваецца. Пры вялікіх нагрузках яна цянецца, і толькі потым можа неяк зламацца. То есть парвацца пасля вялікага удлінення. Вось. Таму, калі вы робіце нешта, то яно не будзе ламацца. Яно можа сагнуцца, можа так і астацца, але іменно лініі злома не будзе. Вось. Гэта я на 3D-прынтары нешта раблю, і разумею, што такія матэрыялы ёсць. То есть пластыкі, якія лёгкія, то есть пластыкавыя робяцца чаму? Таму што трэба сделать некія наушнікі зрабіць лягчэй і танней. Вось. Я ведаю пластык. Ён крыху даражэй, чым самы танны ABS, які выкарыстоўваюць для ўсяго. Так вось, калі вы зробіце з нейлона асноўныя часткі, якія нагрузку испытваюць, то у вас будут пластиковые, легкие, танные наушники, и они не будут ломаться. То есть наогул не будет ломаться. И они могут крыху там нечто, не ведаю, форму потерять, але все будет добро. Вось. Далее переходим. То есть, все, что пластиковое, у Audeze лайно. Далее. Након софта і прошивки самих Mobius'у. Напэўна, у Maxwell тое ж самае. У папярэднім відэо я рабіў агляд мікрафонных капсулей. Вось. І ў меня была мысля, што я беру ад Mobius'а мікрафончык. Сам па сябе ён дрэнны. Так, дзе так, вот. Ось так вставляецца. Сам па сябе якасць яго не вельмі добрая. Я лічыў, што я ўстаўляю, заменяю хитренько вось гэту штуку
И отрымливается, что у меня цудоўны микрофон с моими любимыми наушниками. И я записываю некий голос на видео, слухаю музыку, все у одних штуках. Дык вось, атрымліваецца, што яны так настроены, што калі ты падключаеш мікрафон, уключаеш яго, то ты чуеш сабе заўсёды з затрымкай, вялікай затрымкай. То есть я нешта кажу А, і праз 100 мілісекунд я слышу А. І гэта можна здурнець, калі ты прагаварваеш нешта, і з затрымкай ты чуеш сабе вельмі, вельмі гучна. Вось, ну я подумал, неяк гэта ж можна адключыць. Атрымліваецца, што нельга. То есть тут можна наклікаць, на якім форуме убачыў, што Audeze тэхпатрымка адказвала, што можна дважды націснуць, і тады адключыцца, цябе ты не будзеш сабе чуваць. Гэта не працуе. Далей, я поставіў 3 приложения. На App Store есть 3 прилады для Mobius, то есть Audeze. И яны подключены по Bluetooth до телефона. Я поставил 3 прилады, яны по-рознаму крыху называются. И ніводна не бачыць мои наушники. Я офигел крыху. Ну ладно, пойдем на компьютер. Так, что у нас на компьютере? На компьютере у нас есть прилада. Ось так она выглядае. И трэба по проводу подключиться до наушников. Тады прилада их заўважыць. И у гэтай приладе нема отключения того, что я хочу. То есть сайтом это называется. То есть как чуть себе у микрофоне. То есть асобная прилада и нема гэтай функции. И пытанне менавіта да того, кто робіць прилады для Audeze. То есть праз Bluetooth, гэта для Bluetooth соединение добрые наушники. Атрымліваецца, что я не могу по Bluetooth неяк настроить свои наушники. Мне потребно А, PC, компьютер, Б, проводом подключаться. И атрымліваецца, что вось от гэтай конторы, то есть добра, калі б Audeze рабілі, у іх ёсць прэміальныя наушники, то есть это $1000 плюс. Там все цудоўна. То есть там металл, дрэва, дынамікі вось падобныя, але лепей. Вось. То есть, напэўна, ім не трэба лезці вось гэты танны геймерскі сегмент, калі до $500 яны пытаюцца нешта зрабіць, таму што яно ламаецца. То есть шмат відосаў ёсць, форумаў, як што можна пачыніць, таму што яно просто ламаецца, і ты нічога не зробіш. А блогерам хочется сказать, что вы крыху покарыстайцеся, матчасць пластикаў изучите, бо што ўсё гэта все роўна сламаецца, калі гэта не зроблена са спецыяльных пластикаў. Вось. Накіпела, прабачце. Но я ж тест мікрафонаў чаго рабіў? Каб вось гэта таксама замяніць, Все. Ставим подобайку, пишите комментарии. Пока.